Припинок. Садоўніцкае таварыства «Вясёлка». Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства Содружность. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства Содружность. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 45. Припинок. Садоўніцкае таварыства Содружность. Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Расінка». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Расінка». Припинок. Садоўніцкае таварыства «Расінка». Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Флора». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Флора». Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Садоўніцкае таварыства «Флора». Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Бярозка». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Бярозка». Припинок. Садоўніцкае таварыства «Бярозка». Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Сябры». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Садоўніцкае таварыства «Сябры». Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Садоўніцкае таварыства «Сябры». Наступны припинок. Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Пугачова. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 45. Припинок. Пугачова. Наступны припинок. Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Зарэчны. Припинок. Зарэчны. Наступны припинок. Гузнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Гузнянская. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Гузнянская. Наступны припинок. Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Тэхнічны універсітэт. Припинок. Тэхнічны універсітэт. Наступны припинок. Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Богданчука. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Богданчука. Наступны припинок. Завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Завод.
Припинок – завод. Наступний припинок – центр молодежной творчести. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – центр молодежной творчести. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок – центр молодежной творчести. Наступний припинок – МОПРА. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – МОПРА. Автобус рухается по маршруту номер 5. Припинок – МОПРА. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Поважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – бульвар касманаўтаў. Наступны прыпынак – Гоголя. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – Гоголя. Припинок – Гоголя. Наступний припинок – Університет. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – Університет. Поважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – Університет. Наступны прыпынак – завод газаапарат. Осторожно, двери зачиняются. Наступный прыпынак – завод газаапарат. Падрыхтуйце прыездныя документы для контролю. Выход будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – завод газаапарат. Канцавы прыпынак.